А калі напоўніў ён сваімі словамі вушы людзей, што слухалі яго, накіраваўся ў Кафарнаум. А ў аднаго сотніка слуга, які быў яму вельмі дарагі, быў моцна хворы і пры смерці. І калі пачуў ён пра Ісуса, паслаў да яго старшыняў юдэйскіх, просячы яго, каб прыйшоў і аздаравіў слугу яго. Калі яны прыйшлі да Ісуса, шчыра прасілі яго, кажучы: «Варты ён, каб гэта яму зрабіў, бо ён любіць наш народ, нават пабудаваў нам сінагогу». Дык Ісус пайшоў з імі, а калі ўжо быў недалёка ад дома, паслаў сотнік сяброў сказаць яму: «Госпадзе, не турбуйся, бо я не варты, каб ты ўвайшоў пад дах мой, бо лічу, што і сам я не варты прыйсці да цябе, але скажы слова, і паздаравее слуга мой. Бо і я, чалавек, пастаўлены пры ўладзе, маю пад сабой жаўнераў і кажу аднаму: ідзі, і ён ідзе, а другому: прыйдзі, і ён прыходзіць, і слузе свайму: рабі гэта, і ён робіць». Ісус, пачуўшы гэта, здзівіўся дзеля яго, ды, звярнуўшыся да тых, што ішлі за ім у натоўпе, сказаў: «Кажу вам, нават у Ізраілі не знайшоў я такой веры». І тыя, што былі пасланыя, калі вярнуліся дамоў, знайшлі слугу здаровым. І сталася пасля, адышоў у горад, які называецца Наім, і з ім ішлі вучні яго ды вялікі натоўп людзей. А калі падыходзіў да брамы горада, якраз выносілі нябожчыка, адзінага сына маці сваёй, якая была ўдавой, ды і мноства людзей з горада ішлі з ёю. Калі ўбачыў яе Господ, пашкадаваў яе ды сказаў ёй: «Не плач». І падышоў і дакрануўся да труны, а тыя, што неслі, спыніліся, і гаворыць: «Юнача, кажу табе, устань». І сеў той, які быў мёртвы, і пачаў гаварыць, і ён аддаў яго маці яго. Дык усіх ахапіў страх, і славілі Бога, кажучы: «Вялікі прарок паўстаў сярод нас, ды Бог наведаў народ свой». І разнесліся словы гэтыя па ўсёй Юдэі і па ўсім наваколлі. І паведамілі Яну вучні яго пра ўсё гэта. Дык Ян паклікаў двух сваіх вучняў і паслаў іх да Господа, кажучы: «Ці ты той, які мае прыйсці, ці нам чакаць другога?» Як толькі яны прыйшлі да яго, сказалі: «Ян Хрысціцель паслаў нас да цябе, кажучы: ці ты той, які мае прыйсці, ці нам чакаць другога?» У той час Ісус аздаравіў многіх ад хвароб і ад пакут, і ад ліхіх духаў, ды многім сляпым даў зрок. І адказваючы, сказаў ім Ісус: «Ідзіце і абвясціце Яну, што вы бачылі і чулі. Сляпыя бачаць, кульгавыя ходзяць, пракажоныя ачышчаюцца, глухія чуюць, мёртвыя ўваскрасаюць, убогім добрая вестка абвяшчаецца, і шчасныя тыя, што з мяне не згоршацца». І калі адышліся пасланцы Яна, пачаў ён казаць пра Яна да народа: «Што вы выйшлі глядзець у пустыню? Ці трысціну, якую ветер калыша? Ды што вы выйшлі пабачыць? Мо чалавека, што апрануты ў мяккія шаты? Вось тыя, што ў багатых шатах ды ў раскошы ў дамах царскіх жывуць. Дык што вы выйшлі пабачыць? Прарока? Так, кажу вам, і больш за прарока. Ён той, аб кім напісана: Вось жа я пасылаю анёла майго перад абліччам тваім, які прыгатуе дарогу тваю перад табою. Бо кажу вам, між народжаных жанчынамі няма большага за Яна, але найменшы ў валадарстве Божым большы за яго. І ўвесь народ, які яго чуў, і мытнікі славілі справядлівасць Божую, хрысцячыся хростам Янавым. Фарысеі ж і заканазнаўцы пагарджалі задумай Божай аб сабе і не прынялі хросту ад яго. І сказаў Господ: З кім мог бы параўнаць я гэтае пакаленне людзей і да каго яны падобны? Яны падобны да хлапчанят, што сядзяць на рынку і кажуць адны да другіх: Мы гралі вам на жалейцы, а вы не скакалі, галасілі мы, а вы не плакалі. Прыйшоў Ян Хрысціцель, які хлеба не еў і віна не піў, і вы кажаце: дэмана мае. Прыйшоў Сын Чалавечы, які есць і п'е, і вы кажаце: вось чалавек абжора і п'яніца, прыяцель мытнікаў і грэшнікаў. І апраўдана мудрасць усімі яе сынамі. Адзін фарысей запрасіў яго да сябе на пасілак, і ён, увайшоўшы ў дом фарысея, узлёг. ما متيقنش الا ما عرفنا الواقع. І вось адна жанчына, што была ў горадзе грэшніцай, як даведалася, што ён узлягае пры стале ў доме фарысея, прынесла алябастравую пасудзіну алейку, ды, стаўшы ззаду каля ног яго, пачала, плачучы, слязьмі абліваць ногі яго і абцірала валасамі сваёй галавы, ды цалавала ногі яго і намашчала іх алейкам. Бачачы гэта, фарысей, што запрасіў яго, падумаў, кажучы ў душы сваёй: каб ён быў прарокам, ведаў бы, што гэта за жанчына, якая датыкаецца да яго, бо яна грэшніца. І адказваючы, сказаў яму Ісус: Сімоне, маю табе нешта сказаць. А ён гаворыць: Вучыцель, кажы. Нейкі пазычальнік меў двух даўжнікоў. Адзін быў яму 500 дынараў вінаваты, а другі 50. Калі не мелі з чаго аддаць, дараваў ім абодвум. Дык які з іх больш удзячны яму? Сімон, адказваючы, сказаў: Думаю, што той, якому болей дараваў. А ён сказаў яму: Добра ты рассудзіў. І, павярнуўшыся да жанчыны, сказаў Сімону: Бачыш гэтую жанчыну? Увайшоў я ў дом твой, і ты не падаў мне вады на ногі, а яна слязамі абмыла ногі мае і валасамі сваімі абцёрла. Ты мне пацалунку не даў, а яна, як толькі ўвайшла, не перастае цалаваць ногі мае. Не намасціў ты галавы маёй, а яна ногі мае намасціла алейкам. Дзеля таго кажу табе, адпускаюцца многія грахі ёй, бо многа ўзлюбіла, а каму менш адпускаецца, той менш і любіць. Сказаў затым ёй: Адпускаюцца грахі твае. І тыя, што ўзлягалі разам з ім, сталі гаварыць між сабой: Хто ён, што нават грахі адпускае? Затым сказаў Ісус жанчыне: Вера твая збавіла цябе. Ідзі ў супакоі.